Что ж придумать? Что ж придумать? Ром, добрый вечер, девчонки-хлопчики. Ведаете, у меня такая проблема. Не могу придумать сюжет для веснавога фотаздымка. А трэба зрабіць гэта пажадана сёння. Ой, добрый вечер усім. Прывітанне, сябр. Слухай, может, ты сам з гледачамі сёння пагуляеш? А у тебя что, важная справа? Ром, вельмі і тэрміновая. Ого, а что за яна? Ты ж ведаеш, у нас на занятках объявили конкурс на лепшае веснавое фото. Ну, ведаю. Дык я вырашыла паўдзельнічаць у ім. И хочешь зараз отправиться фотографовать? Мам, вядома, не, зараз ужо позна. На вуліцы цёмна. Тогда что у тебя за терминовая справа? Каб заўтра зрабіць фотаздымак, мне трэба сёння прыдумаць, што на ім будзе. А у мяне, шчыра кажучы, няма арыгінальнай ідэі. Рыся, мне здаецца, любы здымак вясны будзе прыгожым. Ну, напрыклад, ручаі, якія весела бягуць па вуліцах. Мам, буслік, здымкаў ручаёў дакладна будзе многа. А я хочу зрабіць арыгінальнае фото, каб выйграць конкурс. Ну, давай разом подумаем, что может быть сюжетом для твоего здымка. Буслік, я ўвесь вечар над гэтым думаю. Задача няпростая. Лічыш, што цябе раз і асяніць геніяльная ідэя. Дарэмна ты не верыш у мои магчымасці, Рыся. Я ж хаджу не вельмі хутка и люблю глядзець по боках. Ну і? Давай я буду вспоминать усё прыгожае, што бачыў. Может, табе які-небудзь сюжэты спадабаецца? Ну, давай паспрабуем. Сёння я выйшаў на вуліцу і адразу ўбачыў сабачку. Ён быў адзін? Ды не, з гаспадаром. Напалохаў. Але пры чым тут вясна? Гаспадары з сабачкамі на вуліцу ў любую пару і ў любое надвор'е. Ой, справа ў тым, што і чалавек, і гадаванец былі такія радасныя. Адразу было бачна, што яны адпраўляюцца на веснавую прагулку. Буслік, не выдумляй. Гаспадар і сабачка проста радуюцца прагулкам. Да таго ж заўтра я іх, магчыма, і не сустрэну. Так што гэты варыянт не падыходзіць. Ну, добра, тады я ўспамінаю далей. Я прайшоў некалькі крокаў і ўбачыў такія прыгожыя ледзяшы, вялікія. І яны так взялі на сонейку, быццам ёлачныя цацкі. Буслік, здымкаў ледзяшоў дакладна будзе многа. Так што на перамогу з такім сюжэтам можна і не разлічваць. Ой, так, што яшчэ прыгожа я бачу па дарозе? О, радасных дзетак, якія беглі на заняткі. Да яны заўсёды радасныя. Не, Буслік, такі сюжэт не падыходзіць. Ну, здаецца, больш нічога цікавага я не бачыў. Ну вось, толькі час з табой дарэмна марнавала. Рмаў, пайду думаць над сюжэтам. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Тимофей. Добрый вечер. А куды ты собралася, Рыся? Думаць. О, важная справа. И про что? Про сюжет для конкурса лепшых веснавых фотаздымкаў. Я Рысе не змог дапамагчы прыдумаць штосьці арыгінальнае. А я вельмі хачу перамагчы. Можа, ты, Тимоч, мне падкажаш, што сфотаграфаваць, каб было не як ва ўсіх. Па-першае, кожны здымак будзе унікальным, нават з адным сюжэтам. О, чаму? Таму што фотограф выбірае, як будзе выглядаць кадр, што і як размесціцца на здымку. Але ці можна па-рознаму сфотаграфаваць, напрыклад, адны і тыя ж ледзяшы? Вядома, можна. Камусьці захочацца зняць іх на фоне неба, а камусьці з домам, на даху якога яны вісяць. А хтосьці можа дачакацца, пакуль побач з ледзяшамі сядзе птушка. Усё правільна, Буслік. І здымкі атрымаюцца рознымі. А яшчэ фота атрымліваецца розным у залежнасці ад таго, знятае яно ў сонечны дзень ці ў пахмурны. Оказывается, ёсць столькі тонкасцей здымак. Я думала, галоўнае знайсці цікавы сюжэт і ўсё. Лепшае фото гатова. Рыся, ёсць яшчэ адна сакрэтная умова, без якой не атрымаецца прыгожы здымак. Што за яна?
Фота заўсёды перадае настрой аўтара. Таму, калі ты будзеш рабіць здымак не ў гуморы, ён нізавошта не атрымаецца вясёлым. Так што настройся на вясёлы лад, сяброўка. Дык з чаго мне весяліцца, калі я не магу прыдумаць сюжэт, Рмаў? Лепш увогуле адмоўлюся ад удзелу ў конкурсе. Рыся, не трэба. Здаецца, я прыдумаў табе сюжэт для веснавога здымка. Ну, цікава. Раскажы сваю ідэю, буслік. Калі ласка, Так. трэба зняць буслянку. Я ведаю, дзе яе адшукаць. Рмаў, але буслы яшчэ не вярнуліся. А гэта не важна. Калі ў сонечны дзень зняць буслянку, а пад ёй зямлю з праталінамі, адразу будзе зразумела, што прыйшла вясна. І гняздо з дня на дзень чакае вяртання гаспадароў. Ой, якая цудоўная ідэя, буслік. Паэтычная і арыгінальная. Сапраўды, сюжэт вельмі маляўнічы. Дзякуй, бусліча. Ой, калі ласка, рада, што змог дапамагчы. Рмаў, буслік, а давай на конкурс адправім здымак ад нас дваіх. Гэта ж ты дапамог мне прыдумаць, што на ім будзе. Ой, Справядліва. І думаю, вас чакае перамога. ой, ура! У любым выпадку будзе выдатнае веснавое фота на памяць, Рмаў. Таму зараз, калі мы ўсё вырашылі, час глядзець мультыплікацыйную казку. А зараз усім маленькім час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі, Рмаў. Цікавых усім сноў! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.